Добрый дзень. Сёння 22 лістапада і мы пачынаем агляд найбольш важных навінаў Аршаншчыны за тыдзень. Дзве масавыя трагедыі адбыліся на Аршаншчыне. У кожным здарэнні гінула па 3 чалавекі. Эканамічныя праблемы прынесла аб'яднанне сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Пачаліся работы на пешаходным мосце каля мясакамбінату. Гэтыя і ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На жаль, гэты выпуск давядзецца пачынаць з трагічных навінаў. У вёсцы Пашына 17 лістапада адбылася трайная трагедыя. Каля 21:20 у адным з дамоў вёскі адбыўся пажар. Дом належаў 52гадоваму мужчыну, але сам ён не пражываў у вёсцы. Замест яго домам карысталіся пажылыя бацькі, 76гадовы бацька і 75гадовая маці. Але якраз у гэты вечар сын быў у Пашыне і вырашыў застацца разам з бацькамі. Калі ратавальнікі скончылі тушыць пажар, то цела сына знайшлі першым. Яно ляжала на падлозе на верандзе дому, а целы згарэлых бацькоў знайшлі ў адным з пакояў дому, дакладней там, што засталося ад яго. Літаральна на наступны дзень, 18 лістапада, вечарам на дарозе Лёзна-Арэхаўск адбылася аўтамабільная аварыя. Гэтая дарога не надта ажыўленая і вядомая. Адпаведна, яна дастаткова пустая, і гэта правакуе кіроўцаў разганяцца і ўвогуле неахайна ездзіць па ёй. Пры гэтым падступнасць дарогі ў тым, што яна не ідзе па простай. Да таго ж пралягае паўз густы лес. Таму вельмі лёгка не заўважыць сустрэчны транспарт. Відавочна так адбылося і ў дадзеным выпадку. Легкавы аўтамабіль выехаў на сустрэчную паласу і ўрэзаўся ў грузавік МАЗ. Кіроўца МАЗу абышоўся толькі негатыўнымі эмоцыямі, а вось у легкавіку загінулі 3 чалавекі, кіроўца і 2 пасажыры. Яшчэ адна пасажырка дастаўленая ў шпіталь з траўмамі. На гэтым тыдні стала вядома пра кепскі фінансавы стан некалькіх прадпрыемстваў рэгіёну. Так, сельскагаспадарчае прадпрыемства «Герой», што ў Дубровінскім раёне, не можа ўжо 2 месяцы аплаціць падаткі. Праблемы з падаткамі ў «Героя» былі і раней, але запазычанасць пакрывалася літаральна за некалькі дзён пратэрміноўкі. У верасні ж сёлета да гаспадаркі далучылі прадпрыемства-банкрут «Каманіна», праблемы якога мы неаднаразова згадвалі ў нашых выпусках. Гэта звычайная практыка ў дзяржаве пры Лукашэнку, калі стратныя прадпрыемства далучаюць да таго, якое больш-менш дае рады з бюджэтам і прадукцыяй. Гісторыя з «Героем» чарговы раз показала заганнасць такой практыкі. Пасля далучэння «Герой» не стаў багацейшым, а пазыкі перад падатковай службай расцягнуліся на 2 месяцы. Цяпер у аб'яднанага прадпрыемства 2-месячная пратэрміноўка па выплаце падаткаў. Падобная сітуацыя паўстала і ў суседнім Лёзнінскім раёне. Тут да прадпрыемства «Рубежніца» далучылі збанкрутавалая новая Дубрава-Агра. Вынік той самы. Цяпер у «Рубежніцы» запазычанасць па падатках. Толькі ў дадзеным выпадку запазычанасць такая, што дзяржава арыштавала ў гэтага дзяржаўнага прадпрыемства нерухомасць і цяпер выстаўляе яе на продаж. Не толькі ў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў праблемы. На продаж выстаўлены і арыштаваны ў аршанскага будаўнічага трэсту нумар 18 вялікі цэх, які раней выкарыстоўваўся як арматурна-фармовачны. Будынак у 6 гектараў плошчы месціцца каля аўтарынку. Акрамя гэтага будынку на аўкцыён выстаўлены і больш дробныя прыбудовы. Арыштавалі цэх таксама за пазыкі перад дзяржавай. Затое на гэтым тыдні пачаліся работы на пешаходным мосце каля мясакамбінату. Мост пабудавалі яшчэ ў 90-е гады. Пазней ён стаў аварыйным і яго закрылі для руху яшчэ 1 верасня летась. З тае пары ён больш за год стаяў закрытым. На лісты мясцовых жыхароў улады адказвалі, што з рэканструкцыяй моста цэлы шэраг праблемаў, сярод якіх вылучаюцца асноўныя 2. Праект не прайшоў экспертызу і не было дамоўленасці з чыгункай пры спыненні руху пад мастом. Але на тыдні работы па мосце пачаліся. Пакуль што бачна, што мост пачалі разбіраць. Пра тое, калі мост будуць не разбіраць, а рамантаваць, і калі гэты рамонт скончыцца, улады публічна пакуль не паведамляюць. Прынамсі, на момант запісу гэтага роліку такой інфармацыі няма. Насычанымі аказаліся мінулыя спартовыя выходныя. Амаль непераможны ў рэгулярным першынстве міні-футбольны клуб «Вітэн» прагуляў сваю сустрэчу, ды яшчэ на ўласным паркеце. У матчы з Аховай «Дынама» аршанцы саступілі з лікам 2-3. «Вітэн» саступае рэдка, але шчыльнасць у табліцы пакуль высокая, а таму параза апусціла нашу каманду на 3-е месца турнірнай табліцы. Прагуляла і жаночая валейбольная каманда «Кацюша». За выходныя яна згуляла матчы з гарадзенскім камунальнікам 2 і берасцейскім калектывам з Дзюшар «Вікторыя Прыбужа».
Запорожжа. Абедзве сустрэчы аршанкі прагулялі з лікам 0-3. Цяпер «Кацюша» на 6-м месцы з 8 камандаў у турнірнай табліцы першай лігі беларускага жаночага валейбольнага першынства. Затое футбольная «Ворша» ў Гомлі правяла вельмі відовішчны і цікавы матч з мясцовым «Папер-Прамам». Першы гол у сустрэчы агадаў Алексей Чарнадараў. Ён падлавіў супернікаў на памылцы, запусціў мяч за спіну брамніку і тым самым адкрыў лік. Праўда, супернік праз пару хвілін адгуляўся, а потым нават павёў у ліку. Але канчатковы вынік сустрэчы 4-3 на карысць аршанцаў. Пераможны гол быў праведзены на 90-й хвіліне. Заўтра, 23 лістапада, а 14 гадзіне на гарадскім стадыёне «Ворша» правядзе свой апошні ў гэтым сезоне паядынак. У госці да блакітна-чорных прыедзе бабруйская «Белшына». У выпадку перамогі аршанцы тэарэтычна могуць падняцца на 9-ю пазіцыю ў табліцы. Але бабруйчане нялёгкі супернік. Яны перамаглі аршанцаў у 6 апошніх сустрэчах запар. Сёлета «Белшыне» не ўдалося прабіцца ў вышнюю лігу, таму бабруйску вынік першынства ўсё адно не прызнаюць добрым. Але дзеля прэстыжу і прэміяльных бабруйчане прыедуць у «Воршу» па перамогу. Сезонны пазітыў. У «Воршы» паставілі ўжо 3 калядныя ялінкі. Першая з іх стала на плошчы льнокамбінату, другая ў мікрараёне Салянікава. І ў пачатку тыдня яшчэ адна святочная прыгажуня з'явілася каля лядовага палацу. Усе ялінкі каркасныя. Спачатку ставяцца металічныя драбы, а потым на канструкцыю нашываюцца хвойныя лапкі. Яшчэ адна ялінка неўзабаве з'явіцца на цэнтральнай плошчы горада. Гэтая ялінка будзе таксама каркаснай. Яе асаблівасць у тым, што яна будзе цалкам новай. 16-метровая яліна каштавала раённаму бюджэту 45 000 рублёў, што па сённяшніх часах адносна нядорага. На гэтым на сёння ў нас усё. Пішыце свае каментары, стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відэа дзеля яго больш якаснага прасоўвання. Але рабіце гэта толькі тады, калі для вас такія дзеянні бяспечныя. Да новых сустрэч!